4 медалі вышэйшага гатунку заваявалі таэквандысты Віцебскай вобласці на першынстве Рэспублікі Беларусь сярод юніёраў і юніёрак, якое ладзілася ў абласным цэнтры. Спаборніцтва – адзін з этапаў адбору кандыдатаў да буйнога міжнароднага турніру. Тэму працягне Сергей Місурагін. Сёлета першынство Беларусі па таэквандо сярод юніёраў турнір вельмі статусны. Гэта пацвярджае наяўнасць на спаборніцтвах усяго трэнерскага штаба нацыянальнай зборнай і самаарганізацыя правядзення спартыўнага форуму. Дзеля поўнай аб'ектыўнасці і выключэння судзейскай памылкі відэаздымку кожнага боя вялі адразу 4 камеры. У любым спрэчным выпадку спецыялісты звярталіся да відэапаўтору, а ўсё таму, што цана перамогі вельмі вялікая. На ім праглядаюць кандыдатаў да ўдзелу ў чэмпіянаце свету сярод юніёраў, які ў красавіку пройдет в Тунисе. Данный старт является отбором на чемпионат мира и среди юниоров, который в Тунисе в апреле месяце будет проходить. А также, что является самым главным, это отбор на квалификационный турнир мировой, который даст право спортсменам участвовать на юношеских Олимпийских играх. Прадстаўнікі ўсходніх адзінаборстваў Віцебскай вобласці таксама сур'ёзна рыхтаваліся да першынства краіны. Нядаўна віцеблянін Алі Радван заваяваў бронзу чэмпіянату Еўропы ў Балгарыі, а таму планку апускаць ніякім чынам нельга. Трэнерскі штаб нашай каманды планаваў як мінімум 3 спортсменаў, хто ўздымецца на п'едэстал. Конкуренция достаточно сильная в этом году. Подключился Новый год 2003, которые были кадетами до этого времени. Ребята неплохие, показывали призовые места на чемпионатах Европы, кадетских и мира. Поэтому будет с кем побороться. У нас отберутся 2-3 человека. Это Рудаков Даниил, Хаткевич Никита и Курилов Валерий. Сярод прэтэндэнтаў на перамогу быў і выхаванец Віцебскага вучылішча алімпійскага рэзерву Валерый Курыла. Хлопец шмат упарта трэніраваўся, каб на піку форму падысці да спаборніцтваў. Я хочу поехать на чемпионат мира. Я готовлюсь к этому очень усердно, то есть 2 тренировки в день, остаюсь после тренировок, растягиваюсь. Вынікі турніру для віцебскіх таэквандыстаў пераўзышлі ўсе чаканні. На рахунку віцеблян 4 залатыя ўзнагароды. На вышэйшую прыступку п'едэстала гонара у юніёраў узняліся Даніил Рудакоў, Мікіта Хацкевіч, Валерый Курыла, у юніёрак Тацяна Серадзенка. За баямі таэквандыстаў сачылі Сергей Місурагін і Александр Прыстаўка. Навіны Віцебск.